Да вызвалення Беларусі праз вызваленне Украіны. А што калі не? Спадзевы на развязанне ўласных праблемаў праз перамогу украінцаў над расейцамі, маўляў, Крэмль добра атрымае па зубах, заслабне, і тады трэба скарыстацца момантам, каб вырвацца з-пад яго акупацыі. Гэткія спадзевы маем не толькі мы, беларусы. Вось прыклад. Яшчэ 1 лютага ў інтэрв'ю агенцыі Bloomberg прэзідэнтка Грузіі Саломе Зорабішвілі заявіла, што пасля паразы Расіі ў вайне з Украінаю на стале перамоваў павінны гучаць і грузінскія пытанні. Гаворка пра чвэрць тэрыторыі краіны, якую маскоўцы акупавалі яшчэ ў 2008 годзе ў часе расійска-грузінскай вайны. Рэакцыя на гэтыя спадзевы з афіцыйнага Кіеву вуснамі сакратара Рады нацыянальнай бяспекі і абароны Украіны Аляксея Данілава грузінскай прэзідэнтцы наўрад ці спадабалася. Маўляў, Грузія хоча прымазацца да ўкраінскай перамогі і кроўю украінцаў вярнуць свае землі. Я почув заяву президента Грузії, яка вважає, що ми підписуватимемо з Росією якісь мирні угоди. Щось там нафантазувала собі, що ми маємо включити туди ту частину Грузії, яку окупувала РФ з 2008 року. Але коли я, виступаючи в березні, говорив братам-грузинам, що давайте, допомагайте і разом працюватимемо, то Грузія в особі цих осіб відмовлялась. Я не знаю, у якому світі вони мешкають. З одного боку, вони хочуть нашою кров'ю повернути собі землю, а з іншого боку, вони знущаються з наших громадян. Чым важная гэта гісторыя для нас, беларусаў? Ну, глядзіце, акрамя спадзеваў на развязанне нашых праблем праз перамогу Украіны, ёсць і іншыя падабенствы беларускай і грузінскай сітуацыяў. У абедзвюх краінах улады прарасійскія. Гэтак афіцыйны Тбілісі яшчэ на пачатку паўнамаштабнай вайны праігнараваў заклікі украінцаў разам змагацца з агульным ворагам. Не далучылася Грузія і да санкцыяў супраць Расіі. Адмовіліся тамтэйшыя ўлады перадаць Украіне зенітна-ракетныя комплексы БУК, якія купілі ва Ўкраіны ў 2008. Урэшце знаходжанне ў турме і здзекі над экс-прэзідэнтам Грузіі, украінскім грамадзянінам Міхаэлем Саакашвілі таксама не спрыяюць стасункам паміж абедзвюма дзяржавамі. Грузия, вона за кого сегодня? А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях. Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста. Хорошо, что начали. І рэжым Лукашэнкі, які з'яўляецца паўнавартасным суагрэсарам у расійска-украінскай вайне. Дазволіў напад расійскіх войскаў і ракетныя абстрэлы расейцамі Украіны з тэрыторыі Беларусі. Цалкам абслугоўвае расійскія акупацыйныя войскі, ператварыўшы Беларусь у адну вялікую падрыхтоўчую базу для акупантаў. Аддаў расейцам беларускія запасы зброі і тэхнікі. Утрымлівае ў турме шэраг украінцаў і беларускіх грамадзянаў украінскага паходжання па абвінавачванні ў шпіянажы. Вядзе антыукраінскую рыторыку, пашырае антыукраінскую прапаганду сярод беларусаў. І адначасова і ў Грузіі, і ў Беларусі масавыя акцыі салідарнасці з украінцамі і супраць расійскай агрэсіі. У Грузіі, натуральна, куды больш шматлюдныя, у Беларусі менш, але пры гэтым варта прыгадаць і беларускіх рэйкавых партызанаў, і больш за 1000 затрыманых за антываенныя пратэсты, і дзясяткі ўшчатых супраць пратэстоўцаў крымінальных справаў. Таксама вялікая колькасць беларускіх і грузінскіх добраахвотнікаў, якія разам з украінцамі змагаюцца супраць расійскіх акупантаў. І нават рэакцыя на нашыя спадзевы ад шэрагу высокіх украінскіх палітыкаў ідэнтычнай рэакцыі на выказванне грузінскай прэзідэнткі. І пагатоў, некаторыя з тых палітыкаў выказваліся пра тое, каб пасля перамогі наагул паставіць кіраваць Беларусю свайго, украінскага стаўленіка. То бок, па сутнасці, замест аднае чужой улады паставіць іншую. Хай не расійскую, але таксама абраную не намі, беларусамі. Таксама чужую. Агучалі ж яшчэ і прапановы пасля перамогі працягваць гандляваць з Лукашэнкам. Альбо памятайце засцярогу, што за спінамі беларусаў Захад можа дамовіцца ў абмен на мір ва ўкраіне канчаткова аддаць Беларусь Пуціну. Наколькі гэта рэальна? Ну, да хто яго ведае? Але непрыемна і пярэчыць беларускім нацыянальным інтарэсам гэта дакладна.
Канешне ж, мы ўсе зычым перамогі ўкраіне. Але вырашаць, хто наш лідар, хто мае права прадстаўляць усіх беларусаў, ці тое Ціханаўска, ці тое Пазняк, Полк Каліноўска, ці яшчэ хтосьці, гэта мы ўжо як-небудзь самастойна будзем. Ужо столькі замежных вырашалаў у нашай гісторыі было, што дзякуй, але больш не трэба. І вяртаючыся да пачатку нашай сённяшняй размовы. Дык калі нават грузінам не варта спадзявацца на дапамогу ў дэакупацыі сваіх тэрыторыяў пасля перамогі ўкраіны, то ці ёсць на што і на каго разлічваць нам, беларусам? Канешне ж, ёсць. Нам, беларусам, варта разлічваць найперш на самых сябе. Вядома ж, усялякую вонкавую дапамогу, калі раптам гэткая будзе, прымаць з удзячнасцю. Дарэчы, менавіта таму гэткая важная дзейнасць беларускіх дэмакратычных сілаў на чале са Святланай Ціханаўскай на заходнім кірунку. Каб Беларусь не знікла канчаткова з міжнароднай павесткі, каб нас не атаясамлялі з рэжымам Лукашэнкі, каб дапамагалі аднавіцца і выжыць разгромленай лукашыстамі беларускай грамадзянскай супольнасці. Каб існавала хоць нейкая магчымасць падтрымання нашых сugрамадзянаў, хто пацярпеў ад рэжыму. Усё гэта вельмі важна. Але пры гэтым, паўтаруся зноўку ж, агулам разлічваць нам трэба ўсё-ткі найперш на свае ўласныя сілы. І з гэтага разумення ўжо сёння нам усім варта зрабіць прынамсі дзве высновы. І вы іх, напэўна, ўжо неаднойчы чулі. Па-першае, нам патрэбнае адзінства. Канешне ж, у мяне няма аніякіх ілюзіяў наконт таго, што розныя палітычныя сілы, апазіцыйныя да Лукашэнкі, частка з якіх сёння куды больш зацята змагаецца адно з адным, а не з пляшывай прычынай усіх нашых бедаў. У мяне няма ілюзіяў, што яны здольныя і захочуць задзіночыцца дзеля дасягнення, здавалася б, агульнай мэты. Змены рэжыму ў Беларусі і вызвалення з-пад расійскай акупацыі. Нейкім развязаннем праблемы было б ухваленне ўсімі прыхільнікамі вольнай незалежнай Беларусі своеасаблівага пакту аб узаемным ненападзе, ажно да перамогі. То бок, ты супраць Лукі і за вольную незалежную Беларусь, дык змагайся, дзейнічай дзеля гэтага. А нашыя рознагалоссі давай пакінем на потым. Гэта было б ідэальна. Але, на жаль, таксама, скажу дыпламатычна, мала рэальна. Ну але калі палітыкі не могуць не сварыцца між собку, ну мы-то з вамі можам прынамсі паспрабаваць. Праўда? Ты за тое, каб Лука сышоў, і я за тое, каб Лука сышоў. Ты за вольную незалежную Беларусь, і я за вольную незалежную Беларусь. Ты за беларускую мову, я за беларускую мову. Ты за скасаванне ўсіх гэтых інтэграцыйных цугляў, ланцугоў, накінутых нам Расіяй, і я таксама за іх скасаванне. І гэтак далей. У нас з табой нашмат больш агульнага, чым здаецца. І гэтае агульнае куды важнейшае за нашыя прыватныя палітычныя сімпатыі. Дык давай не сварыцца. Ну а па-другое, разумеючы, што разлічваць даводзіцца найперш на самых сябе, нам трэба куды беражлівей ставіцца да рэсурсаў, якія ў нас ёсць. Канешне ж, галоўны рэсурс гэта людзі. Дапамагаць адзін аднаму, дапамагаць тым, хто сёння ў бядзе і патрэбе, і палітвязням, і іх сем'ям, і вымушаным уцекачам з Беларусі, і тым, хто застаецца на радзіме, і добраахвотнікам ва ўкраіне, і культурным дзеячам па ўсім свеце, і гэтак далей. Патрэбная наша дапамога і салідарнасць і тым, хто застаецца па-за бортам верлівай палітыкі. Хворыя дзеткі, выхаванцы сацыяльных ды іншых прытулкаў, малазабяспечаныя суграмадзяне. Ім усім таксама патрэбная наша з вамі дапамога, наша салідарнасць і наша чалавечнасць, спагада і цеплыня. І менавіта пра гэта, дарэчы, пісаў з турмы беларускі палітвязень Вітольд Ашурак, пазней забіты рэжымам. Ці могуць незнаёмыя людзі быць сябрамі? Могуць, калі яны беларусы. Гэта пра нас з вамі. Ну і па скрыптум. Трагедыя ў тым, што нам трэба разлічваць найперш на самых сябе, няма ніякая. І пагатоў няма ніякая віны каго-коліш у неахвоце нам дапамагаць. Дапамога – гэта наагул справа добраахвотная. Захацеў хтосьці – дапамог. Дзякуй яму за гэта. Не захацеў – не дапамог. Нічого страшного, не абавязаны. Ну і ўрэшце, мы з чаго хочам? Вырашаць свой лёс самастойна, мець сваю ўласную ўладу, якая будзе служыць толькі нашым інтарэсам і якая будзе падкантрольная толькі нам. Правда?